Што вы ўжо падрыхтавалі свае пытанні, я зараз задам, можа, апошняе. У мяне іх яшчэ шмат, так што, калі што, я магу доўга гэта рабіць, але я ўсё ж такі хацела б, каб вас таксама ўключыць у гэтую размову. Алесю, а чым быў 20-й год? Гэта год падзей 20-го года. Гэта параза, гэта пройгрыш, ці гэта ўсё ж такі фармаванне суб'ектнасці і нейкая перамога? Я думаю, про гэта ўжо багата развагаў было, рэфлексіяў было, і тут я яшчэ далёка не зусім з гэтым паспеў азнаёміцца, думаю, што ўсё ўжо сказана. Але так як я гэта уяўляю, то як я бачу праз сваё я, то, канешне, па-першае, для нас ён быў нечаканы. Пайшлі першыя сігналы тады, калі пачалі збіраць кандыдаты яшчэ, якія хацелі зарэгістравацца, там дзесяткі, а то і сотні тысяч подпісаў. А ввогуле ўсё з Вільні пачалося, калі на пахаванне Каліноўскай сюды прыехала. Даволі багата беларусаў, некалькі тысячаў, тады это было так ужо ўражліва. І стала зразумела, што што-то адбываецца. Пашлі нейкія хістанні, якія мы нават патлумачыць не можам. Прыйшоў час, скажем так, прыйшоў час, все супала. І калі пачаліся зборы подпісаў, потым пачаліся акцыі, было адчуванне з аднаго боку катастрофы, якая насоўвалася, таму што такі аб'ектыўны аналіз паказваў, што справы могуць скончыцца тым, чым яны скончыліся, і мы гэта таксама разлічвалі ў сваіх там дзеях. Але з другого боку праваабаронцы мусілі быць там до конца, таму што калі ідзе такая вайна, мы там як санітары, мы мусілі быць до конца, і гэта была адна з прычынаў, чаму мы не з'ехалі, напрыклад, там я, Владзя, Валентин, тым больш, што і нашы калегі сидзелі тады ўжо. І Леонид сидзеў з Удаленькай, Марфа Рабкова сидзела, з'язджаць нам нельга было. І мы, заставалася гэтая частка весны, но канешне, пачуццё, у мяне было пачуццё з аднаго боку сапраўды, то што можа быць это катастрофа, а з другого боку такой безмежнай радасці, таму што ніхто не ведаў, наколькі у нас людзі сапраўды маглі і зарганізавацца, і выйсці, і паказаць сабе. Заўсёды неяк беларусы, яны так самі па сабе, ціха там, і каб ніхто нас не бачыў. На жаль, зараз гэтыя звычкі зноў вяртаюцца то ў Вільні, то ў Варшаве. Нас трэба, каб нас бачылі, нам трэба яднацца, нам трэба вучыць сваіх дзяцей у беларускіх школах, нам трэба, каб працавалі беларускія пляцоўкі, выхадзілі беларускія выданні, тады нас будуць бачыць. Таму што это наша місія зараз, тых, хто аказаўся зараз выпхнуты з Беларусі, падтрымліваць гэты беларускі агней, які можа быць самых розных варыяцыях, і кожны з нас там мае свае нейкія прыхільнасці, уменні, штосьці рабіць умее, но мы павінны працаваць, не сядзець склаўшы рукі. Тады ў 20-м годзе мы бачылі, што это наша папярэдняя праца там на працягу 25 гадоў, фактычна з таго часу, як Лукашенко прыйшоў да ўлады, мы арганізоўвалі адукацыю, мы праводзілі нейкія мерапрыемствы, мы падтрымлівалі палізняволеных. Гэта была такая штодзённая цяжкая праца, якая не давала агульнай карціны. І ў 20-м годзе мы бачылі, што і наша праца, і праца іншых актывістаў, неўрадавых арганізацыяў, урэшце тое, што побач былі краіны Еўрапейскага звяза, куды нашы людзі маглі паехаць, паглядзець, і этой кантакты адзін да аднаго, яны вельмі шмат што мяняюць у галовах у людзей. Это я там бясконцую колькасць разоў бачыў людзей просто в атрядзе, якія, пабывал в Германии, все, ему просто уже нічого не трэба тлумачыць, хто такі Лукашенко, хто Путин, што з Украінай робіцца, все, ён пабываў у Германии, все. І такія рэчы, яны важныя. Таму, канешне, мы ўбачылі, што беларускі народ змяніўся. Мы, можа, самі, не маючы сацыялогіі, не ведалі, наколькі гэтыя змены адбыліся, але яны адбыліся, бо ў 94-м годзе за Лукашенко галасавалі адныя беларусы, а ў 20-м годзе на акцыі выходзілі ўжо другія беларусы. І ўлады засталіся такімі, якімі былі, сталі яшчэ больш кансерватыўнымі, а народ змяніўся, і ён нікуды не дзеўся. Тое, што там выехалі, там мы, там выехалі
нават сотні тысяч, а миллионы засталіся. Тому для нас это великая перспектива все ж таки, была таки великий посыл. Вот это был таки чекпоинт, это 20-й год, який показав, що у нас все нормально з Білорусі. Нам треба просто зараз не опускати руки, притягнути свою працю. Я переконаний, що пройде деякий час, 7 років. Все буде добре. У нас показания, поднимайте руки. Понравились, вітаю. Ким Смусенко. Такое питання, ну, ще поразважати. Уже трошки піднімалася ця тема на фонд листов, на фонд поштовок. Зараз, ну, в наших прекрасных зонах такая история в том, что как только тебя не згадують, ти їдеш у ШИЗа. Ось. І зрозуміло, що, ну, я, наприклад, на свій прошлый день народження на 5 днів поїхав, мене повіншували за віншування на сайті Весни. Ось, і де знайти ту межу, поміж, я розумію, я свідомо йшов, я розумів, за що я сижу, я розумію, що розголос необхідний. Але є шмат людей, хто, ну, трапив випадково. І хто потім скардиться, бачить, що його покривдили ще більше, покривдили тих, хто його мусить обороняти. І де знайти ось ту межу поміж необхідним розголосом і, ну, і захованням, ну, життя, здоров'я іншого політневольного. Ну, таке питання. Ну, питання складане і воно індивідуальне, як правило, індивідуальне. Тому що я завсюди був переконаний, що чим більше інформації про політзневолених, тим більше оборона нас там. Это то же самое, как ты сидишь в ШИЗа, и первое, что ты мусишь сделать, принамсі у нас в горках, это гучно выкрикнуть, кто ты, из какого отряда, и сколько тебе дали. Вот ты сказал, там Олесь, там, отряд там 8-10 суток, и пошел, все. И тебе уже там зачекили, значит, зэки. Ага, такие-то есть там-то, и он уже не пропадет. З ним уже ничего не станет. Хотя мне за это потом еще 7 суток додавали, менавіта за гэта. Ну, треба было додать щось. Вот. И это мой подход. Я переконаний в тим, що треба говорити. Треба. І у кого є коли свояки, знайомі, сидять, обов'язково треба давати цю інформацію. Тому що навіть коли тебе сьогодні там, може, покарають ось таким чином, но ти не зникнеш. Тебе не заб'ють, ти не, якби, ти все, ти вже відомий. Ось, ти не зникнеш просто так. Потому что проблема-то у нас может быть еще и такая, за якою мы не сутыкались, дякую Богу, что люди просто зникают в тюрьмах, там, в России, например. Вот есть полізневолений, раз его нема, все, где он, никто ничего не ведает. Турм багато, Россия великая. Тому треба, якби, давати цю інформацію, не глядячи, ну, зрозуміло, що це не подобається їм, вони вживають методи супроть індивідуальних, супроть зневолених. Ну, терпеть, ну, потерпеть можно, ну, что зробишь? Ну, уже раз вступил в эту борьбу, так уже куда деваться, уже не отступать, так бы говорить. Тому все это мы проходили, так само все эти моменты, и моя позиция такая. Чем больше мы говорим про своих свояков, знайомых, там, родных, тем больше безпека в принципе для их. Ось, не глядишь там на вот такие, может быть, неприемные випадки. У нас є ще питання? Ну, я, може, не з питанням, а з некою рефлексією, я так само з тих Олесів, хто сидів, Олександр Манцевич. Вельми важно на то, що Олесь сказав, що ці даремно ми сидим, питання задається. Во всякім разі, для тих, хто сидів у той час, коли я сидів, було там коли 1300, мабуть, політзневолених імен, були такі імена, як Анджей Качобут, Олесь Беляцький, на жаль, покинув нас Олесь Пушкін, Марина Золотова. Це ті маяки серед нас, які не давали згубитися в гэтым темным, навальничным морі. І їхній приклад давав, ну, не просто надію, а віру в те, що буде все добре. І насправді, ну, ця віра допомагала жити, вижити. Наконт того, треба публічувати, не треба,
Канешне, тое, што робіцца там, гэта трэба рабіць публічным. Бо калі ніхто нічога не будзе ведаць, нічога не будзе рабіцца. Дзякуй. Я так розумію, гэта была рэпліка, так, а не пытанне, калі ласка. Вітаю десь, дякую вялікі, што прыехалі у Вільню. Два пытанні невялічкіх. Першае пытанне, вось вы заспелі такое развіццё беларушчыны, там 30 гадоў, 40 гадоў, нават болей. І вось як вы лічыце зараз у эміграцыі за межамі краіны, як яднаць беларусаў, ну, тому што ёсць, на мой погляд, некалькі такіх цэнтраў, і адныя туды, іншыя туды, вы маральны аўтарытэт, я думаю, што для большасці, вось як вы думаеце, як яднаць, каб некая была аднаплыня. І другое пытанне, вы гісторык, і вось пункт гледжання, я так разумею, што шмат займаліся гісторыяй. Вось калі паглядзець там на 200 гадоў гісторыі, 300 гадоў гісторыі, там 100 гадоў гісторыі, вось тое, што зараз адбываецца ў краіне, якія у вас аналогіі, магчыма, вы бачыце нейкі патэрн? Дзякуй вялікі. Ну, зараз роля тых нас усіх, хто виїхав за межу, з тих ці інших причинах, ну, десятків тисяч, які виїхали по економічних проблемах, там, а ще десятків тисяч від того, що відчувають небезпеку, ось з тих ці інших причинах. Зараз сотні тисяч білорусів опинулися за межою, і зараз наша роль, она значно больше, чем была эта роль эмиграции, скажем, там, ну, 10, 15, 20 годов, там, коли значно меньшая колькость и белорусских осяродков, и, в принципе, людей знаходились за межой. Зараз эміграцію в Беларусі можна параўнаць хіба што, ну, калі праводзіць нейкія паралелі з польскай эміграцыяй. Вось пасляваеннай, калі выехаў рад Польшы пасля вайны, калі сотні тысячаў палякаў апынуліся там в войску Андерсена, і потым засталіся за межою, і ввогуле ад камунізма багата хто уцікалі з Польшы. Но тым не менш, все 40 гадоў яны працавалі на Польшу, ну, значная частка, інтэлігенцыя, там выходзілі выданні, там былі палітычныя цэнтры, там были постоянные контакты на палітычным узроўні, вось, і на культурным узроўні. Это была такая шматузроўневая, шматпланавая барацьба, она дала вынік урэшце-рэшт. В 1989 годзе урэшце ситуация в Польше змянілася. Хотя это пройшло там, ну, 40 гадоў такой барацьбы безупыннай. Вось. Улічваючы тое, што жалезнай сцены няма, соцсеткі працуюць, і я гэта таксама дакладна ведаю, вельмі багата навінаў перадавалі проста зняволеныя з спатканняў з роднымі, вось, яны сустракаліся, ім штосьці там на ушка там шепталі, там, а это гэта, а это там, а то і тое. Потым яны вярталіся са спатканняў, пераказвалі гэта нам. Зразумела, што у людзей няма зараз па 10 тых каналаў, як это было перед 20-м годам, там, ці ў 20-м годзе, калі там і «Весна» табе, і там і «Тутбай», і «Наша Ніва», там, і «Шэй», вот, і все там глядзелі. Не, зараз, мабыць, маюць адзін канал на сям'ю дзе-нибудь, і тэлефон хаваюць пад падлогай, пад масніцай, ну, умоўна кажучы. Але тым не менш інфармацыя гэта ідзе. І гэта вельмі важна, потому што мы маем магчымасць зараз уплываць на грамадства ў Беларусі, і наша задача, конечно, падтрымліваць яго ў максімальна добрым стане. Адносіны да ўладаў резка негатыўныя. Тыя, хто сидзеў у турмах, ведаюць, як зняволеныя ставяцца да Лукашэнкі, да ўладаў. Все адчуваюць, што там няма чым дыхаць. Вось, абсалютна людзі не звязаныя з палітыкай. Абавязаныя лица, аліменты, платы нейкія, падаткі. Чалавек атрымлівае там на працу ў турме, працуючы поўны працоўны дзень, там $5, з іх 2,5 ён аддае там штрафаў, 2,5 ему забірае калонія, ему ввогуле нічого не застаецца. Ён, ну, як жыць? Вот. І плюс это пастаянныя, ну, пені. Вось. І незадавальненне вялізнае ў грамадстве. Это трэба мець на ўвазе, што чаму ўлада і трымае зараз гэты ўзровень рэпрэсій, таму што толькі дзякуючы рэпрэсіям яны могуць утрымацца зараз. Наша справа працаваць з грамадствам, наша справа пасылаць сігналы і чакаць вось гэтага вакна магчымасцяў, якое раней ці пазней будзе.
Вось, тому што стабільнасці няма, нейкай дамовы палітычнай там ці сацыяльна, ну, умоўна кажучы, ёсць палітычнай дамовы паміж грамадствам уладамі няма. Таму ў любы момант можа адбыцца тое, што адбылася ў 2020 годзе, ну, можа быць не заўтра там, но пэўны час, канешне, на гэта трэба папрацаваць. Што тычыцца аб'яднання, ну, все мы працуем для дэмакратычнай незалежнай Беларусі. Можа быць, бачым розныя шляхі, это зразумела, што як бы розныя думкі, но вельмі важна, канешне, не пераўтвараць это ўсё ў такі базар. Так, ну, что мы там высветляем, кто лепшы, кто горшы, а вот я права, а я не права, а вы все такие, а это грошы крадуць, а это на нас наживаются там. Усё это смецце, это трэба заметаць куды-нибудь, каб яго не было ў кут, и все. И заканчивать гэтыя все размовы, потому что все мы прыкладна в аднолькавай ситуации зараз находимся, что Нобелевский лауреат, что Шарыпов. Вот, и, ну, переносным. Тому тут я просто закликаюсь менш точить зубы один на одного и не губляць вось этой прицел, які у нас был у 2020 годзе, вось, и мы ведали, супраць каго мы шли, мы ведали, за якія лозунги мы шли, вот мы повинны гэта не губляць. Вось, бо это часам бывае, ну и вельмі часто бывае в эміграцыі, калі людзі апынаюцца адрэзанымі ад грамадства, калі яны не маюць дастатковай інфармацыі, калі апынаюцца ў цяжкім матэрыяльным становішчы, калі яшчэ, ну, развалена, ты там згубіў все, ты тут нічога не маеш, ну, это цяжкія такія выклікі. Гэта трэба, ну, перажываць, разумець, дзеля чаго мы все ж таки тут апынуліся, чаму мы тут апынуліся, і што нам трэба зрабіць, каб нам вярнуцца ў Беларусь як мага хутчэй. Ці є ще питання? Ці я можу задати своє? Я задам тоді своє питання. А ви підрихтуйтеся, бо коли питання не буде, будемо закінчувати тоді, може бути, вже. Ролі культури. Ролі культури у 70-80-ті годи, ось гэта, які після часи юнацтва, часи студентства, часи молодості, коли гэта все було у подпольі. І ролі культури цяпер у Беларусі у 26-м годзе. Ці можна параўнаць, ці можна правесці нейкія паралелі і ці можна гэта неяк апісаць? У нас у Беларусі культура ніколі не была чисто культурай. Вось калі взять гістарычна паглядзець, там і 19 стагоддзе, і 20 стагоддзе пачатак, то як не паэт, то ссыльнік, як не пісьменнік, то в турме сидел. Ну вот так, как бы, эта бедная белорусская культура, она весь час связана с такими тяжкими, драматичными лёсами всего нашего народа. И когда мы сидели на Володарце, то в певном сенсе это было, ну, некий символично, что вот тут сидели повстанцы, там, Костуся Калиновского 63-го года, тут сидел Якуб Колос 3 года в этих стенах, и мы сидим тут. Ну, нормально, значит, все хорошие люди, как бы, идут с теми самыми стежками, можно сказать. Вот. Ну, такая, это, как бы, ну, сумный жарт, но тем не меньше отрымливается так, что наша культура это не просто культура, это способ выживания белорусского народа, и мы, конечно, повинны працягваць, шанаваць свою культуру, рабіць дзеля яе, ну, дзеля яе все, что кожны там з нас можа, скажем, на сваім узроўні. Вот. Что тычыцца, ну, наших рукописов, ты уже казала, что все мы засталіся дзесьці там, у турме, ну, тых, хто сидзеў у турме. Я закликаю, дарэчы, всех, кто пройшоў гэты шлях, все ж таки собраться силами и написать хоть некие вспомины. Вот, это вельмі важно, это застанецца, и чым больш будзе гэтага матэрыялу, тым лепш, потому что у кожнага у нас свой власны опыт, кожны з нас перажыў штосьці сваё і можа расказаць штосьці тое, што не кожны з нас там гэта ведае. И все гэта цікава. Это то, что будзе чытацца, то, что будзе, як бы, працаваць таксама на беларускую культуру. Я падтрымліваю гэты заклік напісаць. Да, я бачу, тут яшчэ пытанне спераду пасля вам. Падтрымліваю заклік напісаць. Я, як выдаўчыня полацкіх лабірынтаў, таксама чакаю рукапісаў са сведчаннямі з турмаў. І думаю, што іншыя выдаўцы таксама. Калі ласка, Наталья.
Привітання. Я по своїх питаннях хочу задати. Тетяна сказала на початку, що Олесь відомий так само, як і релігійний діяч. І колись у 90-х годах, навіть ще у кінці 80-х годах, він побачив потенціал, який має релігійна супольність для відродження білоруської культури, для правооборончої діяльності, для громадської діяльності. Чи є якийсь потенціал у релігійних супольностей сьогодні? І як ви бачите, як вони можуть внести свій внесок у демократичну Білорусь і у правооборончу ніяку діяльність сьогодні? Ну, это заучно сказано, религийный діяч, ну, на жаль, нет. Я уже, вот вошел в эту правооборону, уже стал не письменник, не религийный діяч, ніхто. І навіть не добрий, так сказать, муж, божонка редко дома бачить, бачила всі ці годи. Ось, ну, уже коли занырнул в эту правооборону, то там амаль якби з головою. Ось, ну так отримується, тому що великий був об'єм праці, і я не привыкший все робити, старатися робити добре. Ось, а коли є така звичка, то вона часом і кепська буває, бо ти якби мусиш тоді ну, відкидувати, ніяким чином відставляти все інше в Бога. Ось. Що тичиться релігії, ну, відомо, це неотъемная культурная частка белорусов, як європейського народу. Наша релігійна історія і сучасність, вона вельми важна для кшталтування білоруського народу. І тут у Вільні якраз було живое, активне білоруське релігійне життя на початку 20-го століття, перед війною, ось покуль не посадили, фактично не були знищені опошні вибітні представники релігійного білоруського життя, як і католики, так і православні. Ось. Ну, і це робилося, все це боротьба з релігією, це фактично була боротьба з білоруською культурою. Вельми часто це супадало, ця боротьба. Ось. Для відродження, для нормального існування народу, безумовно, релігія відіграє велику роль. Ось. Ну, і тут мені подається, що тяжко що-нибудь ще додати. Для правообороны улічуючи, що ну, основне, що от, коли ти знайомишся і читаєш і Новий Заповіт, і інші релігійні тексти, то імкнення до справедливості, імкнення до рівності людей, ось то, що закладено у Біблії, і неважно, хто ти католик, православний, і воно з'являється підставою і для правооборончої діяльності. Це фактично ті речі, за які весь час змагаємося і ми. Причому цікава така реч, що першиню в питанні рівності, соціальної рівності, національної рівності ставили якраз релігійні діячі в Великім князстві Литовському в 18 столітті. Вони відігравали велику роль тоді для того, щоб ну, всі були рівні. Вот эта ідея, яку потім підхопив Костусь Калиновський, вона ж не на голій землі виросла. Это было выховано и философами, и религійними діячами, які в Білорусі тут активно, і в Великім князстві Литовському, в Литві, в Білорусі активно гэты ідеї розповсюджували, вони мали велику популярність. Врешті-решт, сама ідея правов чоловіка, вона так само активно обмірковувалася і підтримувалася білоруськими релігійними діячами в кінці 18 століття. Ось. Ну і треба сподіватися, що і зараз так само наші представники різних релігійних конфесій будуть, ну, так само, врешті, як вони це і роблять, многі з них, вони підтримують імкнення білоруського народу до демократичного такого життя. Ми ведаємо, що зараз відбувається з уніатськими парафіями на Берестейщині, які позачиняли. Ми ведаємо складану ситуацію ксьондза Анатолія, який сьогодні була інформація, отримав інфаркт в тюрмі, фактично вже його до смерті там не довели. Ось. А він білоруськомовний ксьондз. Він починав ці білоруські служби ще 30 років тому. Ось разом Михайло Сапін,
Ксьондз Анатолій, тоді от на пальцях можна було перелічити тих ксьондзов, які служили по-білоруську. От він зараз сидить в тюрмі, і, наскільки я розумію, там в здраді держави обвинувачують. Уже слов не хапає тут, як це можна потлумачити. Ось. І, звісно, эта влада, она формально, хотя формально они подтримливают там певные ритуалы, но эта ритуализация, она пустая. Это вот те труни, які справді побілені, да, але всередині нічого не мають. Ось, тому, ну, будемо сподіватися, що і віримо в те, що лепшие представники різних конфесій і релігійні діячі, що вони будуть сприяти так само і білоруському відродженню, і білоруському народу. Здесь Олесь вас на свободі. У меня питання буде на конт книг, які ви прочитали, коли були у турмі. Тому, як ви сказали, що зараз, як відомо, 338 книг признані екстремістськими, а були арешти книговидавців, зараз «Голос» знаходиться під арештом. Сколько книг вы пришли, коли были, и что вы могли бы выделить? Таня. Дякую за питання. Дякую. Я вельми здивився, коли Максим Знак написав там ці медіа виступав, він сказав, що прочитав там сотні книг, там несколько сотен книг, там ледь не 1000 книг, поки він сидів. Там треба було читати одну книжку 3 дні десь. Там невероятна кількість. Я, відомо, так не читав і перечитував в основному те, що хотів перечитати. Це був Владимир Короткевич в СИЗА, і Іван Меліш, це був і Василь Биков, це що тичиться СИЗА. І у колонії так отрималося, що з Городської бібліотеки передали частку білоруських книг у Городську колонію з районної бібліотеки. И там я уже отвел душу. Там был 4-томник Григора Бородулина с вершами там про погоню, про червоно-белый стяг, там все треба. Это 4-томник, який выходил там в конце 90-х годов. Там был 4-томник Ніла Гілевича. Там были іншие твори, там и Вячеслава Адамчика, и Бориса Саченки, и Михайла Стрельцова. Ну, хорошая, нормальная, видатная вот эта золотая белорусская литература, яку треба пройти кожному человеку, белорусу, ну, как иметь разумение ввогуле, что такое Беларусь. Мне это было вельми все приємно. Были там книжки Владимира Орлова, які входять в це списування. Но вони туди їх чомусь скинули, і їх в бібліотеку просто не здавали, вони просто ходили по рукам. Вот, їх просто туди не носили, вот, они просто передавались от одного до другого, тому все нормальные книжки там ценились. Что мне запомнилось з русской литературы, когда я сидел в ПКТ, нам выдавали там 2 книжки на тиждень. І ось однойче я там щось там не заможу. Білоруська література немагчыма було прочитати, щось там хапало з того, що вони приносили з цих розвалів, каб нечим час забити, хоч би нечим. Ну и один раз этой библиотекарь, так я одного его не спытал, мне книжку сунул, так, это тебе. Я думаю, что такое? Гляжу, Юрий Губерман. Ну, дай возьму. Оказалось, что она без печатки, она просто ходит с нож по руках, и кто-то, мабуть, со стриженных, ну, сказал, Беляцкому передать, как я читаю. Ну, мне ее передали, и я уже там читаю, значит, про бесноватого фюрера Лукашенко и все такое. И я там просто, значит, вот я читаю, сижу в ПКТ, в этих 4 стенах, прибиральни фактически, читаю про бесноватого фюрера Лукашенко. Вот, тому, в принципе, ну, с гэтым у нас было больше, конечно, нормально, хотя библиотека была бедная, но вот белорусских книжек хапало.
Олесь, дякую, по-перше, вам велике за те, що протягуєте працювати. На жаль, мені не отрималося прийти на самому початку, прийшов тільки зараз. Хотів, по-перше, подякувати за ваше всі інтерв'ю. Вельми цікаво глядіти, такі гурток адеквата. У час, коли не завсёды, не всі пункти гледжання однаково коштовні, на жаль. І я вельми радий, що, не глядячи на те, про що ви пройшли, у вас залишився цей моральний компас, який вам там і 6 років тому показував один бок, і зараз показує той самий бок. І це приємно бачити, це бачно по вашому інтерв'ю. А питання у мене два. Перше питання. Визволили ми Білорусь, оживляємо демократичний транзит. Ви бачите себе у політиці? Ці все ж таки правооборона і письменництво? І друге питання. Білорусь – християнська нація чи ні? Ну, на другое питання я, здається, вже відказав. Безумовно, християнство з'являється часткою білоруської культури тисячогодової. І це нельзя відкидати і забувати ні в якому випадку. На этом побудовано багато що в нашій культурі. Ось, і ми не можемо викинути ні Францишка Скорину переклади Біблії, ні праці Адама Станкевича, які дотичаться і культури, і історії культури, і праці релігійних православних діячів, сенатора В'ячеслава Богдановича, того, який був сенатором Польщі, який був православним. Це частка нашої культури, нашої історії. Микола, до речі, сидів так само на горках, но ми з ним розминулись. Він поїхав у Критую, а мені якраз приїздив, там, несколько місяців. Мені про його розказували, там, що сидів такий Микола, ми з тобою там амаль-амаль. Ось. Ну і потім приїжджали так само хлопці з Родинської Крити, так само розказували, як ти там маєшся. Тому ми ці звістки ловили, де хто, що, як. От я би трохи до тебе знав. Далеко не все, конечно, але принаймні хоч щось. Ось. І перше питання було? Ні, я себе не бачу політиком, тут якби нема вже сенсу. Ну это молодейшие, вы давайте там, я уже человек уже. Все. Я это уже в сторонку загорнул давно. Опошнє питання. Ось, по-перше, я хочу сказати, що це так само гонор для мене з вами розмовляти, тому що ви найбільш відома правооборонця, і я знаю, найбуйніша організація, яка зробила вельми шмат і робить сьогодні, і так само зробила для мене, тому що я сам був по Литві. І відносно до цього у мене є два питання. Перше, ми ведаємо, що зараз проходять перемови поміж американського боку і білоруського, які дозволяють так само часто інших політв'язнів вийти раніше, дають їм шанс. Ось ці, і у вас є списи політв'язнів. Як ви лічите, ці мають ці списи, мабуть, не вельми, мабуть, вони мають тільки в некоторим шанси, але вплив на те, які політв'язні вийдуть. І друге питання, воно відноситься до першого. Ми так само, всі, хто був у зонах, ми відомо, що там є люди, які сидять по іншим артикулам, але так само мають 10 профілів. Ці за адміністративні справи, ці, можливо, за поводження у самій колонії, ці тюрми. І це так само впливає на їх становище, тому що воно не вельми справедливе, я відчув, тому що вони так само повинні ходити 5 днів, а то й 6 днів на працю, наприклад, вельми жорстко до них відноситься адміністрація, так само, як до усіх людей, хто має профілі. І так само інші заборони у них є. Але зараз не шмат говориться про них, більше про тих, хто сидить по політичних артикулах. Ось, і ці можемо ми зробити нещо у відносинах до цих людей, так само можемо зробити це зараз у перемовах, які йдуть, мабуть, дати можливість зняти цей профілік. Тому що ми відомо, що зараз його зняти не можемо. Ну, так було ще на момент, коли я виходив. Ось, дякую. Дякую. Что тычется список? Ну, спочатку, что тычется весны. Тут шутка прошла, что весна з Вільні з'їжджає. Ні, весна в Вільні застається.
все, хто працював у Вільні, працягваюць працаваць, пляцоўка весны працуе, все, чым мы займаліся, мы тут займаемся. Вось. У нас просто філія адчыняецца ў Варшаве, бо там багата людзей сабралася ўжо з весны, якія пенсійным чынам там апынуліся, і там будзе філія весны, там, цэнтр. Это першае. Што тычыцца спісаў, яны складаюцца, ну, па-першае, вот гэтыя спісы палізняволеных, яны складаюцца шэрагам праваабарончых арганізацый. Не толькі весна іх складае, мы працуем все гуртом. Там вот этот спіс подписантов под признанием палізняволеных, это и есть организации, долученные до вызначения палізняволеных и включения этих людей в список. Вядома, не полный, бо з розных причинаў, ну, кто-то боится, кто-то не сказал, у когось сваякоў нема перадать, туды не все люди трапляют. И першае, што мы зрабілі ў снежні, калі вызваліліся, там з нашай калоніі 2 чалавека, я яшчэ адзін там хлопец, яго ў Варшаву вывезлі мяне ў Вільню, мы стэлефанаваліся, і мы хуценька дадалі ў гэты спіс яшчэ 8 чалавек з горадскай калоніі. Ось, у нас атрымалася 8 чалавек не ўключаных, тых, каго мы ведалі, мы ўключылі. Ось, таму гэтыя спісы, яны не поўныя. Ось, у нас там зараз 800 некая колькость, но прибавляйте смело 100, а то и 200, вы не помылитесь. Под 1000 человек, это реально. Мы не ведаем просто всех, и я кажу, что з розных причинаў сваякі таксама не хочуць часам, каб прозвішчы гэтых людзей былі вядомы. Вось. Гэтыя спісы, яны, ну, як бы агульныя. Яны няма нейкага асобнага спісу там. Іншая справа, што вызначаныя асобы, у якіх там, ну, кепскае здароўе, напрыклад, пенсіянеры, жанчыны, ну, это зразумела, да, ёсць групы, на якія мы там, ну, звяртаем увагу найперш, вось, таму што трэба там вызваляць тых, хто там інваліды, кепскае здароўе, у першую чаргу іх трэба вызваляць. Тых, хто сядзіць там спачатку тэрміна, на іх трэба звяртаць увагу. Ужо калі чалавек туды заехаў на 3 месяцы, то яшчэ там месяц пасядзіць. А калі чалавек сидзіць 5 гадоў, ну, его трэба выцягваць адтуль. Но вот такія нейкія рэкамендацыі у нас ідуць, наколькі яны прымаюцца пад увагу, цяжка сказаць, бо ідзе таксама уважлівыя прагляды тых спісаў з боку КДБ, спецслужбаў з того боку. Вось яны ўносяць карэктывы пастаянна. Кагосьці выкрэсліваюць, кагосьці мяняюць, кагосьці дадаюць. І это справа такая, якая не кантралюецца там, ну, намі, я думаю, што і амерыканскімі дыпламатамі таксама. Заўсёды групы, якія выходзяць, это заўсёды сюрпрызы, мы ніколі не ведаем, хто дакладна выйдзе, і это ніколі не вядома. Вось, до конца. Но з тым, як ідуць зараз перамовы па вызваленню з амерыканскага боку, я, калі нічога суперардынарнага не адбудзецца, значыць, вызваленні будуць працягвацца. Бо гэта гаворыць і амерыканскі бок, тыя дыпламаты, якія займаюцца вызваленнем, гэта гаворыць і беларускія ўлады пра эту большую сделку, да? Ну, не ведаю, што мы там хочацца трымаць замен, но вот ідзе нейкая такая торговля. Вось. Ну і я ўжо, дарэчы, скажу свае адносіны да гэтага. З аднаго боку, канешне, мы радыя, што мы выйшлі, это супер, ўжо там надакучыла сидзець, і трэба было выходзіць, вось, і все. Ну, а з другога боку, калі набіраюць зноў нашых сяброў новых, а вот у нас зараз нашага калегу праваабаронцу 2 тыдні таму пасадзілі, вось, і сына яшчэ аднаго праваабаронца зноў пасадзілі, і все это механізмы ты працуе, не спыніліся. Ну так по вялікім рахунку, які сэнс там памяняць Алеся там на Міхася, там ці наадварот. Вось таму, канешне, трэба пры ўсіх размовах зараз я пра што кажу, што мала вызваліць палізняволеных, этим займаюцца амерыканцы, якія, но трэба дабівацца спынення рэпрэсій. І трэба не спыняць гэтыя санкцыі, таму што это ёсць той рычаг, на які ўлады звяртаюць увагу. Это адзінае то, што прымусіла іх адпусціць нас. Лукашенку там абсалютна все роўна, колькі чалавек сядзіць, яму нармальна. Ён маральна нармальна себя адчувае, чалавек як бы з пэўнымі садысцкімі схільнасцямі, ну сидзіць чалавек, мучаецца, ну і нармальна. Яму наадварот это падабаецца, можа быць, в кайф, ловіць это нейкі кайф. Вось, таму санкцыі это нармальны рычаг, які прымушае беларускія ўлады ісці вось на гэтыя перамовы і адмяняць гэтыя санкцыі яшчэ рана, па-першае, таму што не скончылася вайна з Украінай, дзе Беларусь актыўна ўдзельнічае ў гэтай вайне.
По-друге, тому що не спинилися репресії. По-третє, тому що ми зараз туди вернутися не можемо, бо там випалена земля. Ти вернешся і завтра знову поїдеш туди, куди Статкевича відправляли, ось після того, як він відмовився виїжджати. Ось, тому нам треба добиватися широких змінів, які б дозволили там розрядити ситуацію і вернутися і громадським активістам, і журналістам, і громадським організаціям, і всім тим, хто хоче. Ось, от це наша задача. Ось так це бачиться. Дякую, дорогі сестри, дякую, Олесю. Я пропоную заканчивать зараз з питаннями, тому що є ще книги, є ще желаючі підписати, хоче підписати книги. Тому давайте ще раз подякуємо Олесю за сьогодні вечір, розмовляли. Дякую велике.